Добрый день, паважаныя сябры! Мы рады вітаць вас зноў у нашым відэапраекце «Пісьменнік і кніга». Сёння ў нас у гостях Виктория Смолка, молодая гарадзенская поэтесса, член Союза письменников Беларуси. Виктория, добрый день. Добрый день, Валерия. Добрый день, дорогие наши глядачи и слухачи, усе, хто до нас долучится, послухае нас. Мне вельмі радостно вас вітаць і, карыстаючыся гэтай магчымасцю прыемнай, хочу вас павіншаваць усіх з вясной, павіншаваць вас духоўнай вясной, таму што вясна прыходзіць не толькі з тым, калі сонейка падымаецца вышэй і з'яўляюцца першыя пупышачкі, першыя кветачкі, а вясна найперш настае ў душы чалавека. Таму я хочу пажадаць вам духоўнай вясны, высокай вясны, вясны, якая звязана з краскамі, пачуццямі, з любоўю, са ўсім светлым, сапраўдным. Таму да вас хочу звярнуцца да ўсіх матулі, бабулі, дачушкі, унучкі, сяброўкі, каб сонейка лашчыла светлыя вашы галоўкі, вы будьце, як мілыя кветачкі краскі, самыя першыя, з вочкамі яснымі, свежыя, любыя, лепшыя. Виктория, великий вам дзякуй, такія цудоўныя строкі. Я хочу пачаць нашу размову з некалькіх пытанняў. Вось, я ведаю, што вы пішаце з самага дзяцінства. Раскажыце, які верш або песня сталі вашым першым натхненнем? Маім першым натхненнем стаў Максім Богданович і яго творчасць. Таму што я ніколі не магу забыцца на гэтае імгненне, асабліва калі успамінаю школу, успамінаю маіх настаўнікаў, мою Светлану Станіслаўну Барысік, з якой мы сябруем, падтрымліваем адносіны. Яна пра ўсё ведае, што адбываецца ў маім жыцці. І яна, канешне, мяне прывяла да Максіма Богдановича, дзякуючы нашым конкурсам, нашым алімпіядам па беларускай мове літаратуры. І таму першы мой верш, які я напісала, быў прысвечаны Максіму Богдановичу на беларускай мове, таму што да гэтага я пісала больш па-руску. І вось я пачала раскрываць для сябе свет беларускай паэзіі, беларускамоўнай, свет Максіма Богдановича, пачала глядзець на яго зорку. І, канешне ж, пад зоркай Максіма, пад яго шчаслівай зоркай, нягледзячы на тое, што ён мала прайшоў па гэтым жыцці, малы быў яго шлях, але яго шлях быў вялікі і высокі ў той жа самы час. Таму што ён нам пакінуў сваю зорку Венеру, ён нам пакінуў свае вершы і сваю музыку. І вось музыка Максіма Богдановича натхніла мяне. На той момант, калі нарадзіўся верш, я мала пра Максіма Богдановича ведала. Проста ведала, што гэты паэт нарадзіўся ў Мінску, але першыя годзікі жыцця правёў у нашым горадзе да смерці сваёй мамы. І вось гэта гісторыя, канешне, кранула мяне, тое, што мне расказала моя настаўніца. Я памятаю, як яна мяне завяла ў бібліятэку, сама вярнулася ў клас, дзецям дала заданне, а я сядзела ў бібліятэцы, была восень, і па шыбах акенца тупацеў дожджык. Я гэта слухала музыку. І ў маёй душы сталі нараджацца радочкі вершаваныя. І з гэтых радочкаў нарадзілася першая вершаваная моя музыка, прысвечана Максіму Богдановичу, яго маме, ля магілы маці паэта. І з гэтага верша, з гэтай ноткі вершаванай пачаўся мой вершаваны шлях. І я стала называць свае вершы вершаняткамі, птушачкамі, якія прылятаюць так, як прылятаюць салоўкі, ластаўкі з вясной і прыносяць у сваіх дзюбках радочкі, або па-іншаму іх называю вершакраскі, вершаваныя праменьчыкі дабра, цеплыні, нясуць іх людзям. Так, як нёс Максім Богданович, калі вы успомніце, як пачынаецца вянок Максіма Богдановича. Краскі свежыя калісьці засушыў я на паперы. А што гэта за краскі? Гэта яго думкі і пачуцці. Так вось, з таго моманту, з дзяцінства свайго, Максім Богданович для мяне мой паэтычны анёл-ахоўнік. Далей, канешне, з'яўляліся іншыя людзі, іншыя педагогі мае сябры, мае настаўнікі, якія ў маім жыцці, канешне, былі таксама і застаюцца анёламі-ахоўнікамі. Яны мяне натхняюць. І, канешне ж, я далей працягваю сваю музыку, далей працягваю тварыць музыку маёй душы, працягваць традыцыю Максіма Богдановича, як я магу, наколькі ў мяне хапае мудрасці, сіл духоўных. Я стараюся прыслухоўвацца да майго чулага, паэтычнага анёла-ахоўніка, да Максіма Богдановича.
Вікторія, а коли ви починали свій творчий шлях, з якими складанностями ви сутикнулися? Ну, напевно, крышачку буду разбирать стереотипы, что складанностей я не адчувала асаблівых. Усё пачыналася ружова, лёгка. Я памятаю, як я удзельнічала в алімпіядах, і самым любімым маім этапам было вуснае выступленне. Вот калі мы выходзілі і выцягвалі білетик, і трэба было нешта расказаць, раскрыць тэму, адказаць на пытанне. Вот я гэта любіла больш за ўсё, нават больш, чым пісаць водгук. Вось. Ну а далей, конечно, былі новыя конкурсы. Дзесьці перамогі, дзесьці не перамогі, але я жила музыкай слова. І мои настаўнікі мяне падтрымлівалі, не толькі Святлана Станіславовна, але яшчэ Антоніна Алексеевна Шанчук, я заўсёды яе ўспамінаю, таксама з ёй падтрымліваю адносіны. І ўсе тыя людзі, ўсе настаўнікі, хто быў побач, хто адчуваў, хто падтрымліваў, ну, конечно ж, мае бацькі, мама з татам, яны мяне абаранялі. Можа быць, ад жорсткай рэчаіснасці, да, ад усяго да ўсяго, ад тых неразуменняў, якія былі паміж маімі равеснікамі. Да. Ну, напэўна, так і павінна быць, таму што кожны чалавек – гэта цэлы свет. І чалавеку творчаму, а мы не можам быць не творчымі, таму што мы ўсе ў руках творцы, да? І чалавеку творчаму вельмі складана, кожнаму чалавеку няпроста, а чалавеку, які жыве, які творыць кожны дзень не проста сваё жыццё, але яшчэ музыку свайго жыцця, да? Творыць вершы, творыць песні, творыць малюнкі, карціны, неважна што, але творыць. Творчаму чалавеку непроста, у любым выпадку. Але ў дзіцячы час, дзіцячы пароль, мы гэтай нескладанасці мы не заўважаем. Ну, таму што ў нас нешта здарылася, ну да, мы можам пасумаваць, на некага пакрыўдзіцца, а пасля на гэта глядзіць як на прыгоду, ну было і пройдзе, і ўсё будзе зноў жа па-новаму і добра. Гэта далей ужо. Мы пачынаем задумвацца, разважаць, ну і вот гэта, можа быць, і псуе крышачку наш духоўны свет, тое, што мы надта задумваемся, надта пачынаем углыб гэта ўсё пранікаць. А трэба жыць, глядзець на свет так вот по-новаму, як глядзець на свет дзіця, да? Глядзець на свет дзіцячым вачыма. І зноў жа да Максіма Богдановича звернемся. Ты царэвіч цудоўныя казкі. Ён так пісаў, да? Яго лірычны герой. Сабе ўяўляў царэвічам цудоўныя казкі. Паглядзі на свет дзіцячымі вачыма. І уся мітусня, усе нейкія складанасці жыццёвыя, ну яны адыдуць, яны проста знікнуць. Яны стануць для цябе нябачнымі і неяўнымі зусім. Што вы можаце пажадаць пачынаючым аўтарам, тым, хто толькі наступае на свой творчы шлях, шукае свой, можа, радок, свой верш? Што можа пажадаць такім юнакам, маладым людзям, хто толькі пачынае? Так, да мяне, вот я працую ў 39-й школе на Альшанцы, і ў мяне гурток «Вершаваная музыка». Розныя дзеткі да мяне прыходзяць. Тыя, хто хоча падцягнуць беларускую мову, літаратуру, гэта адныя дзеткі. Тыя, хто піша вершы, гэта ўжо іншыя. Ну і тыя, хто падцягнуць хоча таксама, мы з імі падцягваем нашу мову на прыкладзе вершаў. І яны ўсе цягнуцца да паэзіі, да музыкі слова. Ім цікава чытаць. Нават тыя, хто чытаць не ўмеў. Вот у мяне былі дзеткі, якія ў 3-м класе не маглі чытаць. Ну да, для іх беларуская мова вельмі часта як мова замежная. Вот трэба ўзяць слоўнічак, напісаць слова, транскрыпцыю, таму што беларуская мова не заўсёды як напісана, так і чытаецца. Ёсць свае там таксама асаблівасці. І пераклад. І вось тады дзіця чытае. Вот. Но все роўна, калі яны ўцягваюцца ў гэту справу, яны пасля хочуць, я ім прыношу паштовачкі, і мы з імі чытаем. Вот. А ёсць некаторыя дзеткі, якія пішуць. Да мяне прыйшоў хлопчык, зусім недавно ён прыйшоў, запісаўся на гурток. Вот. Прыйшоў таму, што пра мяне здымалі рэпартаж «Гродно плюс». Вось. І ну, вот, усім дзеткам паведамілі. Можа быць, хто хоча, каб іх крышачку больш было, таму што, ну, шчыра кажучы, жменька дзетак ходзіць на паэзію. І яны прыйшлі да мяне, ўсё, селі, і адзін хлопчык, якому, ну, запомнілася, можа быць, нешта, і паштовачкі ім падарыла. І ён да мяне прыйшоў, завітаў зноў. І аказалася, што ён таксама піша верш. На рускай мове піша.
Но я цікавлюся заўсёды, дзеткі, а чым вы захапляетесь? Ну, замест школы, замест, там, можа быць, кніжак і чытання. І ён сказаў, што захапляецца рыбалкай і футболам. Ну, кажу, добра, ну давай паспрабуем пра гэта напісаць. Ну, от ён мне напісаў верш пра рыбалку і пра футбол. Пасля мы з ім перакладалі гэты верш на беларускую мову. Я стараюся дзеткам як? Не просто сказаць, напішы, і ўсё, а я пасля буду там рэдагаваць, нешта мяняць, от буду там царыцай у гэты верш. Не, я таксама напішу. І я напішу, як я бачу. Ты мне раскажаш, што ты хочаш, каб так прагучала, вось такім чынам, а я табе напішу. І вось і я напісаў, і ён напісаў. І пасля мы з нашых, такіх двух таких твораў маленькіх, да, зрабілі агульны, вось такім чынам, зрабілі паштовачку, і ў нас атрымалася вось такая залатая рыбка з вершам, да. І вось такім чынам і дзеткі пачынаюць чытаць, а я заўсёды ім раю. Для того, каб, неважна, тварыць, да, трэба проста полюбіць тое, што ты робіш. Неважна, ці ты у музыцы, ці ты ў паэзіі, ці ты у жывапісе, неважна, да чаго твоя душа цягнецца. Важна проста гэту справу полюбіць. А калі ты яе полюбіш, тады ты не будзеш не ленавацца, тады ты будзеш над сабой працаваць духоўна, і тады, я думаю, што ўсё павінна атрымацца. Ну, калі чалавек любіць, то не здарма ж ён любіць гэту справу. І нават калі ў яго не атрымліваецца, ну і ў мяне не адразу атрымлівалася, і слаўнай шмат там і крэсліла мне на першых, памятаю, момантах, канешне. А пасля ўжо, якое для мяне задавальненне, якая для мяне радасць, калі я сваёй настаўніцы дасылаю вот, і сваім блізкім людзям, і выкладчыкам з універсітэта, і усім, каму магу, вот, дасылаем, мама ў мяне ў вайберы дасылае, бывае, там да свята паштоўкі. І як радасна, вот, калі яны мне пішуць адказ, нам так прыемна, што вот, мы пасля тваімі паштоўкамі можам павіншаваць сваіх родных і блізкіх людзей. Вот, і мне прыемна, што я з імі падзялілася, ну і што ім за мяне не сорамна. Вельмі цудоўна, Вікторыя. Дзякую за нашу цудоўную размову. І я цяпер запрашаю знаёміць нашых чытачоў з вашымі вершаняткамі. Задавальненне вялікім. Ну вот я пачну знаёміць, я ўжо выступала ў бібліятэцы, ўжо, напэўна, можа быць, хто ўзяў і гартаў мае кніжцы. Першая мая кніжыца маленькая, такая кніжачка, малышка. Ну, я сама была малышка, калі я складала гэтыя вершы, таму што шмат вершаў у гэтай кніжцы на беларускай мове. Тых, якія былі напісаны яшчэ ў школьныя гады, ну, пасля, можа быць, в універсітэце на першым годзе, таму што я вучылася толькі на другім. На першым-другім курсе, калі ўжо з гэтай ідэя з кніжцай узнікла, і называецца кніжыца «Зорка ў сэрцу». Бачыце, не проста «Зорка е сэрца», можна было проста так назваць, да? Ну, усе, напэўна, хто любіць творчасць, хто любіць чытаць, чыталі казку «Маленькі прынц». І ведаюць, зорка адно толькі сэрца, самага галоўнага вачыма не ўбачыш. І вось такім зоркім сэрцам гэту кніжыцу я прысвяціла. Вот гэта ліст да тых, хто бачыць сэрца. Канешне, гэта прысвячэнне і родным людзям, маме, тату, таму што ў іх зоркія сэрцы, іначе як бы яны мне дапамагалі, і мы жылі тым, чым я жыву. Да? Трэба бачыць сэрцам, глядзець вачыма любові. Гэтай маёй творчай маме, якая мяне некалі запрасіла на фестываль свой «Белая трость», і Аня Гурцкая. Гэта і ўсім маім сябрам, і педагогам, і выкладчыкам, і ўсім, хто быў, ёсць і будзе, памятаеце, да? Як у Владзіміра Караткевіча, быў, ёсць і буду у маім жыцці, да? У зоркаму сэрцу. І нягледзячы на тое, што ўжо прыйшла вясна, але мне хочацца крышачку вас ізноў жа вярнуць у час зімовы і сказаць вам, каб вы ніколі не сумавалі. У нашым жыцці рознае бывае. І дажджы бываюць, і сумёты бываюць, праз якія мы не можам прайсці. Нам здаецца, што непраходна, ўсё не вызвалімся, не дойдзем. Ну мы ж праходзім, правда? Таму не сумуй ты по мне, не сумуй, сыпле зорачкі снежны ветер, мне здаецца, надзею твою, светлым сумам ён сыпле на плечы, крок за крокам, знов сцішыўся дзень, адшумелі віхурай падзеі, крок за крокам, і зноў для мяне твае песні спявае надзея,
Не сумуй ты по мне, мой анёл, будем верить у нашу зустрічу, быццам мары святые, на дом сыпле зорачкі снежні вечар. Вечар заўсёды асацыюецца, як правіла, традыцыйна са сталасцю, з мудрасцю, хуткая ноч, хуткі нібыта адыход жыцця, да? Але мы заўсёды памятаем, што пасля ночы прыходзіць новы дзень. І як новы дзень можа не прыйсці, калі мы яго так чакаем? І, канешне, прыходзіць вясна. Вясна, якая вельмі шчодрая, якая прыносіць нам свае дары, прыносіць сонца, прыносіць кветкі, прыносіць птушак, якія вяртаюцца да нас сюды на радзіму і высока лятуць, таму што яны задаволены, што яны дома. Яны таксама сумавалі па родным краі. Ну і, канешне ж, вясна вяртае ў наша жыццё надзею, прыносіць нам любоў, прыносіць нам каханне, усе самыя-самыя-самыя высокія пачуцці. Вясніца, шчодрая бясконца, прынесла дар бясцэнны зноў, зямліцы кветкі, людзям сонца, а птушкам песні, шлях дамоў, палёт высокі над радзімай, уздым пачуццяў, светлых мар і радасць кожнай хвіліны, адчуць вялікі Божы дар, сваё жыццё зялёнай сцежкай пад ясным купалам нябёс, ісці далей увысь з усмешкай, замілаванаю да слёз. Ісці далей таксама бывае няпроста, але ўсё ж такі, складаней ісці увысь, да? Не проста пераходзіць з дня ў дзень, не проста чакаць, гадзіна прайшла, наступная прыйдзе, а старацца узвышацца, над мітуснёй, над усім тым, што нас спыняе, да? Старацца браць прыклад з птушак, з кветак, якія узвышаюцца таксама, падымаюцца над зямлёй, таму што іх цалуе сонейка. А чым мы горшыя за кветкі? Калі кветкі так творца апранае прыгожа, да, і сонейка цалуе, а нас таксама сонейка цалуе, нам таксама дадзена жыццё, а жыццё што гэта? Дар. Нам сэрца дар, каб ім любіць, і думкі дар, каб зноў тварыць, і рукі дар, каб не складаць, каб рупіцца і будаваць, трывога дар, каб не сядзець і праўдзе вочы паглядзець, нагода, каб сяброў склікаць, падман, каб ісціну шукаць. А сонца турыць промень свой, каб азарыць сусвет з сабой. Пытанне дар, пазнаць адказ і вера дар. У кожным з нас жывое сэрца, каб любіць. Дары любоў, каб не згубіцца на шляху. Паклапаціся хоць крыху. А маеш голас, дык спявай. А маеш сілы, паспявай, а слова маеш, не тамі, а маеш крылы, уздымі. Вось мне хочацца усім пажадаць, у кожнага чалавека ёсць крылы. Добра ўсе ведаюць, чалавек створаны для шчасця, птушка для палёту, да? Для палёту высокага. Няхай чалавек ніколі ў сваёй душы не трэба таміць птушку, да? Не трэба таміць слова, не трэба таміць музыку, якая нараджаецца. Калі гэта творчасць, то няхай яна вылятае з душы, няхай яна ахінае сваім цяплом, сваёй радасцю, няхай яна нясе добрую вестку ўсім, хто адкрыты душой насустрач. Таму што ўсё нам даецца як дар. І яшчэ ў гэтай кніжыцы ёсць, канечне, шмат вершаў, а сярод якіх ёсць верш пошуку добра прысвечаны, да? Таму што, якой бы мы сцяжынкай не ішлі, мы заўсёды павінны, як мне падаецца, імкнуцца ісці пошукам добра. Калі мы ідзём пошукам добра, то мы ўжо з'яўляемся творцамі, таму што мы ўжо творым сваё жыццё. Таму я дзеткам асабліва жадаю, якія да мяне прыходзяць на гурток. Я на самых першых занятках ім ужо стараюся прывіваць, прышчапіць гэту традыцыю, да? Ідзіце пошукам добра і шукайце дар у дабрыні. Адзіны, Божы, незвычайны,
а музыку у тишине, а счастье голос у молчании. Шукайте ночью зорный дождь, а раніцай пяшчотна-снежнай душу пусціце босанож той дзіўнай і нябачнай сцежкай, каб чараўніца павяла у казку яву за сабою. Жывіце пошукам святла, надзеі, веры і любові. Ну, гэту кніжачку вы зможаце заўсёды паглядзець, пачытаць, каго яна зацікавіць, гэта кніжаца малышка. А вось гэта кніжаца ўжо крышачку большая, да, такая, яна называецца «Ангел-хранитель». Гэта працяг першай маёй кніжацы. Тут сабраны вершы і на рускай мове, і на беларускай мове. Чаму так атрымалася? Я пісала спачатку на рускай мове, пасля перайшла на беларускую, а цяпер як у нас мне атрымліваецца? Дзеткі, асабліва вот дзеткі, ім складана зразумець беларускую мову. А як мне ім патлумачыць? Ну як? Я так раблю. Бывае, што верш у мяне народзіцца на рускай мове, ці на беларускай, неважна. Пасля я перакладаю. Ну, як вядома, пераклад гэта ўжо не будзе даслоўным. Ён будзе мастацкім. Ён будзе ўжо пераклад інтэрпрэтацыі па-іншаму. Ну, для мяне ізноў жа за ўзор Максім Богданович, пераклады яго з Поля Верлена. Ну, все ведаюць, рояль «Целуе тонкая рука». Да? Для мяне за ўзор, канешне, Максім Богданович і яго пераклады з Поля Верлена і з іншых, да, замежных пісьменнікаў, якіх паэтаў ён перакладаў. І я перакладаю, прыношу дзеткам гэты пераклад. А пасля мы чытаем і параўноўваем, якая музыка слова дзе, таму што кожная мова гэта музыка. Вось. І ў гэтай кніжацы ўвайшлі вершы і на рускай мове, і на беларускай мове. Тое, што я перакладала, тое, што бывало так, што напісана на рускай мове, а мяне папрасілі падборачку вершаў на беларускай. Я думаю, а што ж мне новенькага зрабіць? І перакладаю. І цалкам атрымліваецца ўжо новы верш. Але называецца кніжаца «Анёл-ахоўнік». Гэта працяг, як я ўжо сказала, зоркаму сэрцу, усім анёлам-ахоўнікам, які ў маім жыцці. Да? Канешне, маме і тату зноў жа, маім настаўнікам, маім творчым духоўным бацькам. Я яшчэ вельмі хачу сказаць пра Ігора Васильевича Жука. Гэта мой навуковы кіраўнік. Яго няма ўжо з намі на гэтым свеце, але ён заўсёды у маёй душы, у маім сэрцы, са мной. Я адчуваю яго падтрымку. Тое, што я цяпер працягваю в аспірантуры ў акадэміі, таксама гэта яму прысвячэнне. І, безумоўна, я адчуваю, што я павінна працягваць справу майго настаўніка, павінна ісці далей, таму што ён, напэўна, бачыць мяне і радуецца за мяне, калі ў мяне нешта атрымліваецца, таму што ён вельмі мяне падтрымліваў. І сваю традыцыю з паштоўкамі, сюды, дарэчы, і ўвайшлі мае паштоўкі, ёсць раздзельчык такі называецца «З вершаняткавай дзюбкі», а першую паштовачку я даслала Ігору Васильевичу, і ён сказаў, што працягвай. Так вот, кажа, цікава у цябе атрымалася з вершаняткавай дзюбкі, так вот прыдумала, працягвай. І вот ён мяне благословіў, мою паштовачку, мою такую першую птушачку на высокі палёт. І, канешне, я адчуваю Ігора Васильевича сваім духоўным татам, я яго так заўсёды адчувала і адчуваю. І яму таксама ёсць прысвячэнне ў гэтай кніжацы. Напэўна, нічога не бывае ў нашым жыцці здарма і проста так. І я ніколі не забудуся на апошні ліст Ігора Васильевича. Ён пісаў мне, як і навуковы кіраўнік, я яму дасылаў сваю работу, ён мне каментары розныя прысылаў, ну, свае прапановы, вось, ну і заўвагі, канешне. І я памятаю, гэта быў дзень, калі ўжо ў нас павінен быў быць выпускны, а я так перажывала, думаю, Ігор Васильевич у бальніцы, ён ужо толькі прыйшоў, пару дзён толькі быў. І думаю, боже мой, ці прыйдзе ён? А я так хацела, каб ён прыйшоў, я так хацела з ім сустрэцца, каб ён падтрымаў, зважыў мой дыплом. І моя мара спраўдзілася, да, ён прыйшоў, ён не мог сядзець ужо ў гэтай зале, таму што было вельмі спякотна, яму цяжка было дыхаць, ён выйшаў у вестыбюль, а са мной была разам дзяўчынка, моя сяброўка. І я так і прашу, ну знайдзі мне, калі ласка, Ігор Васильевич, знайдзі. І яна кажа, дзе ж я знайду столькі людзей, тут увогуле заблытацца можна. І мы выходзім,
з дзвярэй, і ён каля дзвярэй проста стаіць, нібыта чакае. Ён падтрымаў мой дыплом, узважыў і сказаў: ну што, а цяпер у магістратуру, я спадзяюся, што мы будзем працягваць. Ну, а пасля я прыйшла да хаты, і так вот, ну, як заўсёды, адкрываем маю пошту, ўсё. І я знайшла яго ліст. А ён мне кажа, што ён прачытаў маю падборку. А чаму ён мне гэтага не сказаў пры сустрэчы, я не ведаю. Што ён прачытаў маю падборку верша ў Ліме, літаратура і мастацтва, наша беларуская газета. І там было шмат вершаў, кажа, ну, не вельмі неблагая падборка ў цябе атрымалася. Ну, вот асабліва мне запала ў душу, вот вобраз запаў у душу, дзе сама душа накіроўваецца у апошні свой шлях за сінім цягніком. А гэта быў зусім маленечкі верш. Бялёсую бярозку абдымаю, распальваю, раскрыліваю душу, лісток зялёны за руку трымаю, не адлятай да выраю прашу, але не гоіць голас мой, не грэе, праменьчыкі бярозавых лісткоў зрываюцца, і па скрыжалях рые бягуць услед за сінім цягніком. Вобраз сіняга цягніка у мяне не самотны вобраз, не сумны вобраз, да? Ён у мяне асацыяваўся наадварот з сустрэчай, з фестывалем, калі я ездзіла спачатку з мамай, з татам, пасля сама ў Маскву. У мяне з радасцю асацыяваўся гэты вобраз, а ў дадзены верш чамусьці ён такі быў, да, асенні, да, самотны і сумны, адзінокі і сумны. І вот чамусьці Ігору Васильевичу у апошнія, можна сказаць, нават гадзіны жыцця вось гэты верш запаў у душу. І калі я прыйшла на развітанне ўжо з Ігорам Васильевичем, я прачытала гэты верш. Ну, як магла, конечно, там, як магла вымавіць, да, прамовіць, но я яго успомніла, я яго прачытала. Той верш, які запаў у душу, таму гэта яму прысвячэнне. Хаця на той момент, калі я пісала, я нікому яго не прысвячала. Просто так прыйшло. Я не ведала для чаго, чаму так. І пасля я падумала, што я буду старацца пісаць вершы радасныя. Вот дала сабе такую задачу. Радасныя, светлыя. Не буду вершах сумаваць, каб гэта не спраўджвалася ў жыцці. І, ведаеце, цяпер у мяне не атрымліваецца пісаць сумныя вершы. Вот не атрымліваецца. Я сама сабе паабяцала, і все, і не магу, не атрымліваецца. Бывае, у мяне такі настрой, вельмі сумны. Я адзінокая, самотная сяджу. І думаю, ну зараз напишу і стане лягчэй. Выпишу, все раскажу, што мне цяжка на душы. Нічога падобнага. Я пачынаю пісаць, і радаснае, светлае ўсё выходзіць. І думаеш, боже, а чаго так это? І ў жыцці ўсё праясняецца. Вот як пасля вясновага дажджу. Вясна-то прыгожая чаму? Пасля вясновага дажджу. Дождж вясной бывае, і праліўны. Але пасля гэтага дажджу прыходзіць вясёлка, мосцік, да? І ўсё, і радасна. Звязвае мосцік зямлю і неба. І нам радасна, мы усміхаемся. Таму зноў жа анёлы-ахоўнікі побач з намі. І мне хочацца вот усім тым, хто нас паслухае, няхай гэта наша невялічкая сустрэча, вот імгненне нашай сустрэчы захаваецца ў альбоме вашых душ. Таму што, ну вот кожную сустрэчу, асабліва з дарагімі людзьмі, ну мы хочам неяк захаваць, ну хаця б фотаздымкам, правда? Ну каб пасля гэта ўсё маглі паглядзець. Цяпер ёсць тэлефоны, цяпер уся гэта магчымасць лёгка можна зрабіць. Вот. Бывае, што здымаем там відэа і гэтак далей. А як захаваць творчаму чалавеку? Канешне, праз вершы. І праз згадкі ўспаміны. Згадка згадку кліча, правда? Успамін за ўспамінам. Як бы навіваецца такая прыгожая вышыванка, атрымліваецца. І таму з самага дзяцінства прыемна разглядаць сямейны альбом. А калі праходзіць час, прыемна глядзець, калі мы былі маленькімі, ну якімі мы былі смешнымі, калі мы жылі не цяжкасцямі, не складанасцямі жыццёвымі, а мы жылі прыгодамі, нешта здараецца, мама і тата хвалююцца, перажываюць, нават калі мы хварэлі. Ну, яны перажываюць, а для нас гэта прыгода. Ну добра, ў школу, значыць, не пайду, да, захварэў. Ну вось так. І таму разглядайце сямейны альбом, каляровыя, мілыя здымкі,
з ностальгією, з душевним теплом, вочы близких, усмешки, обдымки, і праводьце рукой па іх, пакідаючы след пацалунку, і вяртайцеся ў радасны міг, вышукаючы там паратунку ад віхуры падзей, ад нягод, ад пустой мітусні, ад самоты, ад будзёнанадзённых турбот, праліваючы слёзы пяшчоты, адгарніце старонкі жыцця, апыніцеся ў светлым дзяцінстве, маму з татам і побач дзіця у сямейным святым трыадзінстве. Разглядайце, як казачны цуд, з невымоўнай, з такой асалотай, хай за спінаю крылы растуць, і агортвае сэрца лагода. На мінулым тыдні мы святкавалі Масленіцу. І якое свята, от звычайна здаецца, напяклі блінкоў. От просто напяклі бліноў і пачаставаліся, а ўжо прыемна, а ўжо радасна, ўжо такое сонейка яўнае перад намі. І вясна прыходзіць нездарма от з гэтым святам. Таму што кожны чалавек становіцца, мне здаецца, нават у такой простай справе становіцца падобным да сонейка. Ну, калі не сонейкам, то праменьчыкам. Таму што вот моя бабуля мне вельмі часта гаворыць, што ну як можна абагрэць і абняць увесь свет? Ну так ж немагчыма. Ты хочаш і таму дапамагчы, і гэтаму, і ўсім. Ну ты ж не сонца. Сонца не абагрэе ўсіх. Бываюць людзі, якім не падабаецца сонца, ім нельга дагадзіць, паглядзець, скажуць, ой, спакотна, ой, сонца там мне ў вочы свеціць, перашкаджае мне. Но ўсё роўна, калі не сонейкам, ну тады праменьчыкам, ну тады маленькай іскрынкай. І зноў жа хочацца вярнуцца ў гэты тыдзень сонечны і ўспомніць верш, успомніць такое вершанятка, якое да мяне прыляцела у гэты тыдзень сонечны. Я дзеткам нават у школе прынесла паштовачку у выглядзе блінчыка такога, ён там з усмешкай, ўсё-такі з вочкамі, жывы блінчык такі. І на гэтым блінчыку, ну нібыта, вяснушкі, разынкі, да, такія на шчочках, былі напісаны радочкі. Тыдзень смачны і вясёлы пачынаецца наўкола. Тут і там забаўкі, песні, прыгравае на прадвесні сонца шчодрае ад ранку, і з патэльні на смятанку скача залатагаловік, а матулі на палоўнік цуда цеста налівае, як спявае, аддаецца яркім звонам. Першы блін не будзе комам. Я хочу дапамагчы, дай, матуля, мне спячы хоць адзін, другі бліночак. Што ж, мацней трымай, сыночак, а палонік з цуда цестам, а лясніца, як нявеста, як снягурка падрастае, прыбяжыць і паспытае тых бліночкаў, што напёк самы ён жанішок. Но вясна сапраўды, яна прыгожая, яна чыстая, яна квяцістая, як нявеста, якая чакае свайго жаніха, чакае усіх светлых дзён, чакае святаў. Мы вот пачаліся дні Вялікага посту ўжо, і мы чакаем, мы сапраўды чакаем свята, мы чакаем святой светлай нядзелі, і мы рыхтуем сябе. Мы рыхтуем сябе, каб не толькі вакол нас панавала вясна, ну а найперш, каб яна расквітнела у нас, у нашых сэрцах, у нашых душах. Ну, а яшчэ нездарма я на пачатку показала вам залатую рыбку і хочу вам усім пажадаць удачы. А слово «удача», калі мы задумаемся, так фанічна гэта слово разгледзім, да, па гуках, ну, яно вельмі блізка да слова «вода», «водзіць рыбу», да. Вот я хочу пажадаць, каб вы крышачку ў сваім жыцці былі такімі вот цударыбачкамі і хадзілі за залатой рыбкай, па залатую рыбку хадзілі. Няхай вам шанцуе. Шанцуе на добрых людзей, на добрыя падзеі, каб заўсёды вы удачу сваю маглі трымаць за хвост, каб вы яе схапілі, і яна ад вас не магла нікуды ўцячы. Няхай вам па жыцці шчасціць. І няхай кожнаму чалавеку будзе за шчасце быць шчасцем для іншых людзей, для ўсіх, хто побач з табой, для тваіх родных. І
Для ближних, тому что кто такі ближні у нашому духовному розумінні, это любой чоловік, хто нам сустракається, тому що не буває випадкових зустріч. І наша сьогоднішня зустріча, мені думається, так само не випадкова. Вось. І тому з гэтай паштовачкі я хочу вам подарить верш. Толькі сонейка прыгрэе, прыйдуць веснія дзянькі. Сашка з братиком Андреем тут як тут, каля ракі. З верным сябрам незадача ад зялёных беражкоў ухапіць за хвост удачу і дзясятак караськоў. Хутка поўніцца вядзерце, зяе сонейкай ачэй, на кручок ужо вядзецца шчупачок, лаві хутчэй. Падказаць карціць Андрейку ледзь стрымацца ён паспеў. Нават звонкі салавей касцішыў ранішні запеў. Сашка з пальчыкам ля вуснаў. Цішай, дружа, пацярпі. Глянь у шклянышку, дзе вусень? І на воду начапі. Час бяжыць, міхаюць хвалі, но няўжо шансуе так? У вядзерцы прыбывае вось карасік, вось шчупак. Серабрыстаю лускою мітусіцца навічок і руплівай рукою зноў закіне рыбачок. І яшчэ разочак, і яшчэ жывей. На далонцы акунёчак, мы адпусцім, хай плыве, і жамчужынку нам знойдзе, і на бераг прынясе, каб заўжды жылі мы ў згодзе, і не толькі мы, а ўсе. У жыцці, каб нам рыбачыць, ад маленства ўзяць пачын і злавіць за хвост удачу і не даць ёй уцячы. Таму я хочу падарыць, Валерыя, вам гэту рыбку на удачу, вось, і на ўспамін пра нашу сустрэчу. Усім жадаю удачы, ну, і працягваць ісці па сваім жыцці не толькі далей, але і ўвысь. Працягваць ісці з усмешкай, замілаванай да слёз. І спадзяюся, што у нас будуць новыя сустрэчы, будзе новы дзень, будзе сонца, будзе вясна, і мы ўсе будзем здаровыя і шчаслівыя. Дай Бог, каб так было. Дякую, вялікі Вікторыя. Ми так само вам пожадаємо знайти і зловити свою золотую рибку. Дякую, вялікі, вельмі прыемна.